Сябры мае, хто з вас ніколі ў жыцці не марыў знайсці скарб? Прызнавайцеся, хаця бы на хвіліначку. А нехта, быць можа, і знайшоў, або знаёмыя блізкія знаходзілі. Але тут я нават не буду пытацца пра акалічнасці, бо скарбы любяць цішыню. А вось чаму яны любяць цішыню, пра гэта мы таксама пагаворым. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння пра скарбы, якія хавае наша зямля. Беларусь неаднойчы параўноўвалі з сейфам. Я думаю, гэта справядліва і для Украіны таксама. Кшталту самае каштоўнае ў нас пад зямлёй. А вось людзі бедныя, а пад зямлёй золата, клейноты. Чаму так? Адкуль гэта ўсё? І не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку пад відэа і думайце над каментамі. Што ж, пачнем. Першае, што прыходзіць у галаву, калі кранаеш гэтую тэму, скарбы. Ну, гэта тэрыторыя містыкі. Штосьці пра чарцей, нячыстую сілу, праклёны. Адных казак набярэцца вагон і цележка. Або вось кіева-пячорскі пацярык піша пра манаха Фёдара, якога спакушаў бес Васілій, бо настойліва раіў. Прасіў Бога, да падасці злата і срэбра множества. Васілій, канешне, аказаўся злахітрым бесам у вобразе схімніка, але Фёдар сапраўды знайшоў срэбра, злата і сасуды мнагацэнны. Пра гэта даведаўся князь Мсціслаў Святаполчыч, які павелеева мучаць і крепка. Манах не раскалоўся і так і памёр са сваёй таямніцай, а дзе скарб, ніхто не ведае. Казанне пра Барыса і Глеба мае цэлую інструкцыю на гэты конт. Аще бо сребро или злато скровенно будет под землею, то мнози видят огонь горящий на том месте. Вось гэты маркер пра аганёк, які гарыць і указвае на схаваны скарб, будзе шмат разоў сустракацца ў народным фальклоры. Ці вось асвечаная Еўропа. Папа Сільвестр II стаў папам, бо авалодаў скарбам імператара Актавіяна з дапамогай некраманты. Гэта 10-е стагоддзе. Пра скарбы ёсць і ў легендзе пра доктара Фауста, якога пасля ўжо паюзаў Гёте. Сярод іншага Мефістофель даў яму магчымасць бачыць дабрышча скрозь зямлю. У архіве інквізіцыі захаваўся тэкст дамовы з князем Цемры за 1676 год. Там 28 параграфаў, а сярод іншага такі. Калі мне спатрэбіцца вялікая сума грошай, калі б тое не адбылося і для якой бы мэты не было, ты абавязаны даставіць мне скарб з патаемнага месца або з-пад зямлі. І дзе б ён не быў схаваны ці зарыты, я за ім не пайду, а ты сам павінен яго мне ўручыць. Як кажуць, уважліва чытайце дамову перад тым, як яе падпісваць. А самае цікавае, што тая дамова паміж д'яблам і італьянскім шляхцічам была нават завераная нотарыусам. Во як. Ну і вось у нас, напрыклад, Станіслаў Пятроўскі, сакратар Стэфана Баторыя, піша ў дзённіку ўвосень 1581 года. Не ведаю, адкуль кароль з канцлерам даведаліся, што ў Полацку на папялішчы зарытыя срэбра і некалькі бачонкаў з грашыма. Кароль даслаў туды каморніка, які капаў на ўказаным месцы, але грошай не знайшоў, а стараста Полацкі забараніў яму рыць далей. Кароль раз'юшыўся і даслаў яго яшчэ раз. Не ведаю, ці будзе з таго плён. Гэта робіцца па-ціхаму, каб не было смеху. То бок, глядзіце, 1581 год. Ідзе вайна з Масквой. Страшная вайна на знішчэнне. А кароль з італьянскай адукацыяй, вучоны чалавек, прагматык, у Полацку пры франтавым горадзе займаецца тым, што шукае скарб, але па-ціхаму, каб не было смеху. То бок, гэтая рэч побытавая, звычайная. Недарма ў статуце Вялікага княства Літоўскага прапісана, што трэба рабіць са скарбам, калі ты яго знайшоў. Калі на сваёй зямлі, ён твой, 100%, радуйся. Калі на чужой зямлі, дзяліся на палову, па 50%. Але калі ты на чужой зямлі шукаў свядома, то губляеш правы на знойдзенае. Так нельга. Пра заканадаўства трошкі пазней, гэта таксама важна. Скарбы шукалі сяляне, шукалі папы, ксяндзы, ведзьмы, шукала шляхта. У апошнім выпадку мы маем падрабязнасці, а часам цэлыя хорары, бяры кіно здымай. Напрыклад, 1696 год. Нейкі шляхціч распавёў магнату Яну Сапегу, што ведае пра скарб, зарыты маскалямі ў часе Вялікай вайны, 50 год раней. Прычым, маскаль-ваявода паклаў побач 12 салдацікаў, якія дабро закопвалі, бо скарбы
любяць цішыню, а салдацікі яны ж недарагія, як і зараз. І пачынаецца гісторыя пошукаў. З Вільні выклікалі немца-хіраманта. Той шукаў і не знайшоў. Планета не тая, трэба чакаць. У Ляхавічах набралі народ капаць зямлю. Падключылася нават цыганка, якая параіла прынесці ў ахвяру дзіця. Чаму не? Або хаця б чорную курыцу. І ўрэшце Сапега плюнуў на гэтыя пошукі, а там ужо і паўночная вайна пачалася і стала не да таго. І вось гэтыя жарсці, залатую ліхаманку з пошукам скарбаў мы назіраем да 20-го стагоддзя. Мудры народ склаў свае рэцэпты і цэлую класіфікацыю. Ёсць добры скарб, а ёсць закляты. Калі ён закляты, то той, хто закопваў, паставіў нейкую умову. Напрыклад, тая рука, што закопвала, хай і адкапае. Так у судовых дакументах ёсць звесткі пра ўдаву, якая хадзіла з адрэзанай рукой мужа, каб выграбсці ягоныя грошы. Сэнс такі, што зямля наша залатаносная, такі сабе дэпазіторый, недзе ёсць нафта, золата прыроднае, а ў нас ёсць скарбы. І пошук скарбаў – гэта быццам бы надзейны спосаб вырашыць фінансавыя праблемы. Як на Чыгірынскім сходзе 1668 году казаў малодшы сын Богдана Хмельніцкага Юрый. Я ўсе бацькавы скарбы адкапаю і татарам плату дам, каб толькі не быць пад рукою маскоўскага цара і караля польскага. Дарэчы, скарбы шукалі і маскоўскія цары. Сястра Петра I, Кацярына, паехала кукушачкай на гэтай тэме. Як пісаў гісторык Салаўёў, придалась страстно исканию кладов. Мела нават спецыяльна прыкормленага папа. Завелась на шейне с костромским попом Гришкой Елисеевым. Царевна призналась Петру, что поп Гришка был у нее для того, будто он по планетам клады узнает. Папа Грышкі аказалася мала, і царэўна завяла сабе яшчэ і медыума, нейкую домну вахрамееву, якой велела бачыць сны пра скарбы, дзе што схавана. Тамада хороший, конкурс интересный. Это просто такая битва экстрасенсаў узору 17 стагоддзя. Клас. Так што ж гэта ўвогуле за шаленства такое? Чаму? І тут давайте трошки паговорым пра гістарычны і эканамічны аспект. Ды і ўвогуле, што ж такое, уласна кажучы, скарб? Што такое скарб простымі словамі? Гэта штосьці каштоўнае, мабільнае, схаванае як дэпазіт, каб пасля можна было ўзяць, як з банкаўскай ячэйкі. Выключэнне хіба складаюць ватыўныя скарбы. Гэта, у першую чаргу, германскія і скандынаўскія традыцыі. Напрыклад, ты вярнуўся з паходу і аддаў багам умоўна дзесяціну, падзячыў. У падобных выпадках каштоўныя рэчы знаходзяць, як правіла, паламанымі, пасечанымі, мячы пагнутыя, можа быць перапаленыя, і яно ляжыць часта ў торфе, бо раней там было якое-небудзь возера ці балота, і туды складалася ахвяра, опфер. Маглі і наложніцу, напрыклад, якую-небудзь следам закінуць. Чаму не? Гэтую катэгорыю скарбаў ніхто збіраць не збіраўся, даруйце мне гэтую таўталогію. Яно для багоў. Але класічны скарб гэта каштоўнасці, за якімі чалавек хацеў вярнуцца. Не абавязкова гэта мусіць быць манеты. У час бронзы гэта мог быць скарб бронзавых сякераў, наканечнікаў. Сам метал гэта ж каштоўнасць, так? Далей былі манетныя скарбы. Вялікія групы рымскіх дынарыяў і нават залатых аўрэусаў. Гэта нашая Берасцейшчына, Гарадзеншчына, Валынь украінская, канешне. Час вікінгаў гэта проста росквіт скарбавай культуры, бо паходы, бо гандаль. Класічны прыклад гэта казьянкаўскі скарб. 7,5 тысяч арабскіх куфічных дырхемаў. Вось такіх вось. Толькі 7 тысяч, гэта 20 кілаграм срэбра, не так, як тут одна манетка. І ён быў схаваны ў 940-е гады яшчэ да хросту Русі. Ці вось, напрыклад, полацкі скарб, гэта мяжа 10-11 стагоддзяў, чыста залатыя вырабы, бранзалеты, шыйныя грыўні, князькія рэчы. Само месца знаходкі – гэта колішняя тэрыторыя ніжняга замку ў Полацку. Вішчынскі скарб – гэта ўжо 12-13 стагоддзя. Там таксама статусныя рэчы, не для кожнага смяротнага, грыўні, колты з эмалямі, упрыгожваннямі. Верагодна, гэты скарб быў схаваны падчас аблогі Вішчынскага замку, і належаць гэтыя рэчы маглі камусьці з дынастыі смаленскіх князёў. І тут адразу момант на падумаць.
Кожны скарб гэта насамрэч чыясьці трагедыя, гэта бяда. Бо той чалавек, які яго схаваў, ён не вярнуўся па сваё дабро. Яго забілі, звялі ў палон, ён мог памерці ад хваробы. І скарб ужо працягвае жыць сваім жыццём пасля смерці ўласніка. Гэта чымсьці нагадвае, напэўна, тэму пра пярсцёнак улады ў Толкіна, які мае свой лёс і сваю волю. Як мы бачым, у раннім сярэднявеччы скарб гэта не для ўсіх. Это пра князёў, дружыннікаў, ваяводаў якіх-небудзь, тых, у каго на руках ёсць вось гэты самы нал на той час срэбра, потым золата. Бо што можа схаваць селянін? Можа быць, не ведаю, зерне прыкапаць, каб не забралі. А калі ён яго не забярэ, яно ж спарахнее, мышы з'ядуць. А тое золата ён, па сутнасці, ніколі ў жыцці мог і ў руках не трымаць, толькі, можа быць, у царкве бачыў, у лепшым выпадку. А вось масавымі скарбы стаюць тады, калі грошы на руках у людзей з'яўляюцца ў 16-17 стагоддзях. Тады і крышталізуецца сама скарбавая культура. Можа быць, у вас у дзяцінстве была такая керамічная свінка, капілка, такая, куды ты кідаеш манеткі, а пасля можна разбіць, і бацькі табе купяць, не ведаю, ровар, што-нибудь такое. У мяне была гіпсавая, такая размаляваная, страшная, як жыццё маё. Нават калі такой свінкі не было, то вы такое, дакладна бачылі, правільна? Дык вось, тая свінка – гэта нашчадак пасудзінаў, якія былі прызначаныя менавіта для скарбаў. У 17 стагоддзі гэта быў цэлы накірунак керамічнай індустрыі, кубышкі для дэпазітаў. Грошай стала болей, селянін ужо меў нейкую заначку, ён трымаў тыя, не ведаю, пенязі, траякі ў руках, але вось тут наступае паваротны момант у нашай гісторыі. Паралельна з эканамічным ростам надыходзіць паласа войнаў з Масквой. Я шмат разоў казала пра гэта ў іншых выпусках, вы можаце сабе прыгадаць, нават перагледзець, калі хочаце. І сэнс гэтага ўсяго працэсу такі. На свае заробленыя потам крывёю грошы чалавек не будаваў сабе мылаварню, млын. Ён іх нёс у лес і закопваў, каб Масква і Татарва проста не забралі. То бок гэта такое гістарычнае раздарожжа, ростані. Заходняя Еўропа пускае грошы ў рост, а Рэч Паспалітая закопвае ў зямлю. Калі ўзяць, напрыклад, прытчу пра таленты з Евангеліяў, то вось акурат той слуга, які закапаў таленты, грашовыя зліткі, гэта мы. А той, хто пусціў у абарот і памножыў, гэта немцы, галандцы, ангельцы. Сярэдзіна 17 стагоддзя самы, насамрэч, змрочны час у гісторыі Вялікага княства Літоўскага. І гэта, адпаведна, росквіт скарбавай культуры. З'явіліся грошы, бярэш кубышку, ось штосьці такое, вузкае горла, але на пенязі ці які-небудзь шэлягі нармальна яны пралезуць. Ты запаўняеш яе, закаркоўваеш воскам і у зямлю. Калі надоўга, то паглыбей, можна да метра прыкапаць. А калі будзеш вымаць, браць ці дадаваць, то сантыметраў 20, 40. І зверху можна пляскаты камень пакласці, гэта пажадана. Часам такія пасудзіны знаходзяць запоўненымі напалову, але вышэй узроўня манет сляды паціны. То бок чалавек прыйшоў, узяў колькі трэба, а рэшту прыкапаў да наступнага разу. Хавалі насамрэч не абавязкова ў зямлі. Папулярным месцам былі борці. Пчалярства ж у нас справа паўсюдная. І маглі быць борці на дрэве. І спрабуй тыя грошы дастань. Але гэта потым стала рызыкоўна, бо тэму вось з гэтымі грашыма ў борцях прачухалі нават шведы падчас паўночнай вайны. І тыя борці разбівалі. І тут пытаннечка, а ці заўжды скарб гэта вялікі капітал? Насамрэч не. Багатых скарбаў не так і шмат, як магілёўскі скарб, дзе пад 500 залатых еўрапейскіх дукатаў. Гэта рэдкасць. Заначка селяніна – гэта можа быць пару сотняў медных барацінак 17 стагоддзя. Або россып дробнай манеты, а сярод яе некалькі талераў. Вось такіх па 27 грам срэбра. Ці там орты, шастакі, тынфы, але золата, насамрэч, гэта вялікая рэдкасць. Разам з тым, сам аб'ём закапаных у зямлю грошай урэшце проста абяскровіў эканоміку. Эканоміка устала, бо як толькі дзяржава выбівае манету і яна трапляе да людзей,
Людзі яе закопваюць, а на рынку застаецца ліхая манета, нізкапробная ці наогул фальшакі. Гэта, насамрэч, крызісная з'ява. Як спяваў у 17 стагоддзі вандроўны украінскі манах Клеменцій. Скудно вельмі на грошы стала в нашому віку. Хоч заробіць лихими грошми заплачають. А добре все собі багачі позбирали, же було, що на той світ брать в землю поскривали. Цікава, што ажно да 1860-х гадоў жыткі з Гарадзеншчыны коса глядзелі на сялянаў па той жа самай прычыне. Маўляў, тыя адразу закопваюць манету, як толькі штосьці трапляе ім у рукі. Не ў абарот, а ў зямлю. Гэта апісаў нават брытанскі падарожнік Фортэскю Андерсон, які таксама не мог злавіць фішкі, што ж з гэтым краем не так. А не так было тое, што Расія. Даруйце мне мою русафобію, я зноў пра сваё. Спачатку грошы хавалі ў зямлю ад маскоўскіх стральцоў, а пасля ад маскоўскага чыноўніка. І я зараз патлумачу. Сябры дарагія, калі вы хочаце, каб нашае відэо убачыла больш людзей, калі вы хочаце, каб мы выходзілі надалей, калі вы наш контент лічыце вартым, цікавым, класным, то мы чакаем на вашу падабайку, падпіску і каментар. Ну і донат, канешне, калі вы не ў Беларусі, і для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі. На Маскові ад 16 стагоддзя грошы стабільна закопвалі. Не горш, чым у нас. Была толькі адна вялікая розніца. У нас закопвалі ад чужынцаў, а на Маскові ад сваіх, бо там з законамі цяжка. Брытанец Флетчер пісаў у 1591 годзе. Надзвычайны прыгнёт, які адчуваюць простыя людзі, пазбаўляе іх бадзёрасці займацца сваім промыслам, бо чым хто з іх больш заможны, тым большая небяспека іхнай маёмасці і жыццю. Калі ж у каго і ёсць якая маёмасць, то стараюцца яе схаваць, часам зарываючы ў зямлю ў лесе, як звычайна робяць перад нашэсцямі чужынцаў. То бок Масковія заўжды, нават у мірны час, жыла як падчас навалы чужынцаў, бо галоўны чужынец – гэта іхная ж дзяржава. Праз 150 гадоў, ужо ў сярэдзіне 18 стагоддзя, генерал Майнштейн, не тот, які гітлераўскі генерал, а іншы Майнштейн, ён піша ў запісках пра Расію наступнае. Мноства купцоў, нажыўшы грошы гандлем, зарываюць іх у месцы вядомым ім адным, не адкрываючы таго нікому. Такім чынам, у Расіі мяркуюць, што ў нетрах зямлі схавана болей грошай, чым іх знаходзіцца ў абароце. І так піша кожны падарожнік ці заходні афіцэр на расійскай службе. А тлумачыцца гэта беззаконнем. Джон Маккартні, ангельскі дыпламат, кажа, калі нейкі дваранін мае траблы з грашыма, ён абірае сяляну, а калі дзяржава мае траблы з грашыма, яна абірае двараніна. І гэта закальцаваная гісторыя. І вось гэтыя парадкі Масква ўводзіла на ўсіх тэрыторыях, куды дабіралася. Просты прыклад. 26 лістапада 1898 года падчас рамонту ў Кіева-Печорскай лаўры знайшлі мега скарб. 6184 манеты і медаля. Агульная вага 27 кілаграмаў, а яшчэ срэбра 10 тысяч прадметаў. 267 кілаграмаў. Вы можете наогул сабе ўявіць гэтыя лічбы і аб'ём. Это ж не проста лом. Гэта манеты ці мастацкія прадметы, як, напрыклад, унікальны медаль з партрэтам Васіля Канстанціна Астрозскага. А ў чым прыкол? Цар Петро I паставіў вымогу перадаць у Маскву золата і срэбра з усіх украінскіх цэркваў, каб яму былі грошы весці вайну. А вайна ж у яго не заканчвалася, яна ішла заўсёды, нон-стоп. Ну і вось, у 1718 годзе ў кіеўскай лаўры пажар, скарбніца нібыта гіне. Гіне? Ды не зусім, бо золата-валютны запас быў замураваны ў сцяне. Дарэчы, а які лёс таго скарба? Расіяне яго раздзербанілі ўжо пасля знаходкі ў 1898 годзе. І яно ўсё пайшло ў Эрмітаж, частку выставілі на аўкцыён у Амстэрдаме, нейкія дублеты пайшлі ў Пецярбургскі гістарычны музей, а лаўра атрымала сімвалічную грашовую падзяку. Спасибо большое. Ці вось цікавы момант. Памятаеце, я прыводзіла вытрымку са статутаў ВКЛ. Скарб дзеліцца на палову паміж землеўласнікам і тым, хто знайшоў. А зараз параўнайце з
з маскоўскім заканадаўствам. Указ Пятра ад пачатку 18 стагоддзя. Кто станет деньги в земле хранить, а кто про то разведает и деньги вынет, доносчику из всех денег треть, а остальное на государя. То бок ситуация, где два бенефіцыяра. А. Доносчик, Б. Государ. І вось здаецца, гэта ж твае грошы, ты іх не скраў. Якая вам справа, куды я іх падзену, хоць з'ем. Але не, ёсць дзяржава, Левіафан. А людзі, яны ж государевы людзі. І ніхто нікому не давярае. Таму ніякі капіталізм у Расіі не мог нарадзіцца, бо для гэтага патрэбны нармальны свабодны чалавек і давер між людзьмі. Усё 19 стагоддзе адбываецца фактычны грабеж нашых нетраў, рабаванне, бо каштоўныя скарбы часоў Русі ці Вялікае княства, якія знаходзяць у Беларусі, думаю, і ва ўкраіне таксама, яны трапляюць на Расію. Усяго адзін прыклад. Задруцкі скарб, знойдзены ў 1893 годзе на беразе Дняпра ля вёскі Задруці. Гэта 92 срэбраныя кіеўскія грыўні часоў Русі. Там толькі вага 14,5 кілаграмаў срэбра. І куды яно ўсё пайшло? У Петербургскую археалагічную камісію. А тут раскідалі па музеях Петербурга, Москвы, Новгорода, Разані, Арла. Штосьці нават трапіла ў Пенсільванскі універсітэт у ЗША. А ў Мінск, у Віцебск штосьці трапіла? Не, навошта? Ой, я смяюся, таму што ў мяне слёз няма. Ну і, канешне, хто б сумняваўся, далей савецкае заканадаўства кваліфікавала знойдзены скарб як 100% уласнасць савецкай дзяржавы. А як жа 25% таму, хто знайшоў, спытаеце вы? А тут ёсць адна хітрасць. Не 25% скарбу, а чвэрць сумы, у якую ацэніць скарб савецкая музейная камісія. А што яны там налічаць, калі адпаведнага рынку і цэнніку ў Саюзе няма? А вось калі не здаш, то адкажаш па ўсёй строгасці закона. Таму ў савецкі час піянеры, канешне, маглі прынесці гаршок з золатам у музей і атрымаць якую-небудзь грамату. Маглі, але больш дарослыя людзі карысталіся старым прынцыпам. Скарбы любяць цішыню. Таму рэальнай колькасці скарбаў, знойдзеных у БССР, мы ніколі не даведаемся. Рэнесанс скарбавай культуры – гэта 20-е стагоддзе. Чаму? Бо існуе такое правіла, калі вакол трэш і гамон, людзі нясуць грошы не ў банк, а ў лес. Ці хаця б за пуняй дзе-небудзь прыкапаюць, пад грушкай, ці на падстрэшы, пад падлогай, у студні на двары. Грамадзянская вайна, раскулачванне, рэпрэсіі, 39, 41, 44 год. Грошы хавалі ад камісараў, актывістаў, следчых МГБ, ад немцаў, ад партызан, ад всіх карацей. А з пункту гледжання эканомікі яны выводзілі сродкі з абароту. І ад сябе саміх хавалі, бо не маглі скарыстацца. Прычым, вось цікава, у 30-е гады хавалі не толькі царскія чырвонцы, залатыя, але нават савецкае золата і срэбра 20-х гадоў часоў НЭПа. Бо СССР спачатку тыя манеты выпусціў, а пасля пры Сталіне выманьваў у людзей і фактычна крыміналізаваў іх захоўванне. Не можаш ты мець драгметал апроч шлюбнага пярсцёнка. Знойдуць, забяруць. А пасля у людзей уже не было асабліва што закопваць. Што закопваць? Лыжкі мельхіёравыя. Усе ж бедныя. А тыя капейкі, што ёсць на руках, гэта каб ад заробку да заробку выцягнуць проста. Скарбы ж фармуюцца з надпрыбытку, з таго, што ты можаш адкласці. А калі штосьці з заробку застанецца, нясі ў збіркасу, бо дзяржава гэта Левіафан. І так мы падыходзім да сённяшніх дзён. У чым мараль гэтай гісторыі? Скарбы – гэта зусім не пра рамантыку. Не пра капітана Флінта, не пра пошук кубышкі ў купальскую ноч. Гэта пра выкрыўленае, траўмаванае эканамічнае мысленне, якое фармавалася насамрэч стагоддзямі праз агрэсіўнае серадовішча, пра недавер да дзяржаўных і эканамічных інстытутаў. Ды і нават зараз, проста падумайце, функцыю скарбаў выконвае, напрыклад, нядвіга. З'явіліся грошы, а ты іх не ў справу ўкладаеш, а купляеш кватэру, каб інфляцыя не з'ела, каб дзяржава не падманула ў чарговы раз. Это насамрэч тое самае закопванне, толькі ў бетон.
Вось вам і заклятыя скарбы. Хаця, можа быць, у вас зусім іншыя рэфлексіі і высновы з гэтай нагоды. Пішыце ў каментарах, канешне, калі вам гэта бяспечна. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.